Вільня – столица Великого княства Литовского с часов Гедемина, а в наши дни столица Республики Литва мае тьмяные початки. Адметны рельеф с высокими маляўнічымі пагоркамі над ракой Віліяй ужо наводзіць на здагадку, чаму менавіта гэтую мясціну нашыя продкі выбралі пад горад. Вядома, што першыя чалавечыя паселішчы на тэрыторыі Вільні з'явіліся яшчэ в эпоху каменя. Вядома таксама, найперш дзякуючы хронікам Тэўтонскага ордэна, што ў сярэднявеччы менавіта ў 14 стагоддзі горад меў 3 умацаваныя замкі. Пачатковая гісторыя Вільні слаба вывучаная па прычыне недахопу пісьмовых крыніцаў. У асноўным з крыжацкіх хронік вядома, што ў сярэднявеччы ў горадзе існавала 3 замкі – верхні, ніжні і трэці крывы горад. На археалогіі таксама надзея слабая, але хутчэй не па навуковых прычынах, а па палітычна-ідэалагічных. На пэўныя роздумы наводзіць ужо назва малой рэчкі, якая ў гістарычным цэнтры ўпадае ў раку Вілію. Бо па ўсёй Беларусі старажытныя гарады ўзніклі ў мясцінах, дзе малая рэчка ўпадае ў вялікую, і назва той меншай заўсёды сугучная з назвай горада. Полацк – Палата, Віцебск – Вічба, Слуцак – Случ. Дык чаму тут рэчка Вільня, а горад называецца Вільнюс? Нешта тут не пасуе. Археалагічныя раскопкі ў Вільня і на Вілішчыне пасля Другой святовай вайны праводзяць выключна літоўскія археолагі, і неяк так атрымалася, што іхнія вынікі і высновы не згаджаюцца з вынікамі археалагічных пошукаў у міжваенны час, напрыклад, вядомых беларуска-польскіх археолагаў Алены і Владзіміра Галубовічу. Цікава, як ўсё-такі ўзнік горад Вільня. Ці варта верыць летапісу, маўляў, Гедэмін прысніў на гары сон і заснаваў тут Вільню? Ці то адбылося яшчэ раней? Як горад развіваўся ў сярэднявеччы? І ўсё-такі, хто яго заснаваў? Літовісы ці беларусы? Інфармацыя пра пачатковую гісторыю Вільні даволі сціплая. Археолагі высветлілі, што першыя паселішчы з'явіліся на тэрыторыі сучаснага горада задоўга да нашай эры яшчэ ў эпоху каменя. Цяжка сказаць, дзе ўзнікла пачатковае сярэднявечнае паселішча. Некаторыя даследчыкі называюць крывы горад, на ўзвышшы непадалёк ад гары Гедэміна пад сённяшняй назвай гара Трох крыжоў. Археалагічныя даследаванні засведчылі, што тут, пасля заняпаду паселішча жалезнага века, у раннім сярэднявеччы ўзнікла новае, зусім іншага тыпу. Заснавалі яго полацкія крывічы, адсюль назва крывы горад. У развітым сярэднявеччы, менавіта 12-13 стагоддзях, у крывым горадзе быў узведзены моцны драўляны замак. Ён пастаянна разбудоўваўся, узмацняўся, але ў 1390 годзе быў захоплены штурмам крыжацкім войскам, знішчаны і больш не аднаўляўся. Галоўным замкам Вільні стаў верхні на гары Гедэміна. Легенда пра сон Гедэміна на гэтай гары і рашэнне заснаваць на ёй горад не пацверджаная археалагічнымі даследаваннямі. Бо горад тут узнік значна раней. Ягоныя ўмацаванні спачатку таксама былі драўлянымі, а ў 13 стагоддзі пачалі ўзводзіцца мураваныя сцены і вежы. У першыя дзесяцігоддзі 14 стагоддзя будову працягваў Гедэмін, а пасля пажару 1419 года ягоны ўнук Вітаўт. Ад таго замку да сёння ацалела толькі адна вежа, вежа Гедэміна. Ад 15 стагоддзя галоўная рэзідэнцыя вялікіх князёў літоўскіх размяшчалася ля падэшвы верхня замка на замку ніжнім. Мураваную рэзідэнцыю ў гатычным стылі тут паставіў Казімір Ягайлавіч, а Жыгімонт стары перарабіў у стылі рэнесансу з дапамогай італьянскіх архітэктараў. Жыгімонт Аўгуст дабудаваў крыло, названае Новым палацам. У першай палове 17 стагоддзя рэзідэнцыя перабудоўвалася ўжо ў стылі барокка. Падчас знішчальнай вайны з Масквой 1654-1667 гадоў
Палац быў моцна пашкоджаны расійскімі акупантамі і ўжо не аднаўляўся. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай расейцы, заняўшы Вільню, паспяшаліся яго цалкам разабраць. Адбылося гэта ўжо ў канцы 18, пачатку 19 стагоддзя. Толькі праз 2 стагоддзі вялікакняскі ніжні замак быў адбудаваны у незалежнай Літуве ў 2004-2009 гадах. Па ўсёй верагоднасці, з гэтай мясціны пачыналася Вільня. Тут знаходзіўся першае ўмацаванае паселішча Віленскі замак. Это Крывая гара, або, як сёння называюць, гара Трох крыжоў. Тут былі праведзеныя раскопкі, упершыню даволі грунтоўныя археолагамі Аленай і Владзімірам Галубовічамі ў 1940 годзе, якія дэталёва ўсё гэта апісалі. Паводле гэтых раскопак тут існавала паселішча ў ранні жалезны век. І сярэдні жалезны век, так званы, паселішча 7 стагоддзя новай эры, якое загінула па ўсёй верагоднасці ў агні. Прайшло некалькі стагоддзяў, і дзесьці ў 11 стагоддзі, пачатку 11 стагоддзя, тут узнікла зусім іншае паселішча, якое без всякіх сумненняў звязана з усходнімі славянамі, а менавіта з крывічамі. Захаваліся магутныя пласты гэтага паселішча з усімі характэрнымі прыкметамі усходнеславянскага горада. І найбольш характэрная прыкмета – гэта не толькі кераміка, уласцівая усходнеславянскім гарадам, але шкляныя бранзалеты самай рознай формы паходжання з Кіева, верагодна, і з іншых мясцінаў. І тут гэтае ўмацаванне было драўляным, зробленае в асноўным 12-13 стагоддзі. Это Крывая гара на ўзроўні амаль 164 метра над узроўнем мора. Яна была ўмацаваная, і гэты драўляны замак існаваў да дакладнай даты 1390 года, калі ў часе воен, зацятых з крыжакамі, у гэтым годзе замак быў узяты крыжацкім войскам, моцным крыжацкім войскам, спалены. Зараз гэтая мясціна называецца гарой Трох крыжоў, таму што тут стаіць велічны помнік, які звязаны выключна з літувецкай гісторыяй і не мае ніякіх адносінаў да крывога горада. Дарэчы, сама назва Крывы горад, верагодна, паходзіць ад Крывіч горад, ад крывічоў, горад крывічоў. Усё паказвае на тое, што гэты горад заснавалі усходнія славяне, нашы продкі з Полаччыны. А помнік Трох крыжоў пастаўлены ў гонар манахаў, францішканаў, якія нібыта былі замучаныя, забітыя віленчукамі, паганцамі ў 14 стагоддзі, яшчэ да прыняцця літувісамі хрысціянства, каталіцтва. Але даследчыкі яшчэ ў міжваенны час, гісторыкі рэлігіі, устанавілі, што гэта легенда, што гэта прыдумка адэптаў каталіцкага касцёла, гэтаксама як прыдумка пра 3 праваслаўных пакутнікаў віленскіх, што было прыдумана адэптамі праваслаўнай расійскай царквы. В 1916 годзе тут быў пастаўлены помнік у часы нямецкай акупацыі. Нямецкая адміністрацыя спрыяла літувецкаму нацыянальнаму руху. Ён быў разбураны ў савецкія часы і адноўлены ўжо ў часы перабудовы ў канцы 80-х гадоў. Новая пабудова і фрагменты тых пабітых крыжоў ранейшых 1916 года уведзены у гэты помнік. І атрымалася фактычна гэта старажытная легенда і старажытная праўда пра крывічскі горад была перакрытая легендай чыста літувецкага паходжання Трох крыжоў. Да панавання ў Вялікім княстве літоўскім вялікага князя Гедыміна Вільня была звычайным усходнеславянскім старабеларускім горадам, які меў планіроўку трохі незвычайную. Гэта былі 2 ўмацаваных паселішча і паселішча неўмацаваныя. Это на гары Крывічоў, так званы Крывы замак, і тут на будучай гары Гедыміна, на замкавай гары, ці верхнім замку, таксама існавала драўлянае ўмацаванне, таму што вельмі зручнае месца для жылля абароны. І калі прыйшоў да ўлады вялікі князь Гедымін, прыблізна каля 1316 года, ён вельмі хутка прыняў рашэнне перанесці сталіцу з Наваградка ў Вільню. Это можна зразумець, таму што галоўныя пункты знешняй палітыкі это былі ордэнскія філіі, пруская і інфлянская. А Віленскі замак, горад Вільня, находзіўся прыблізна на роўнай адлегласці. Адтуль было зручна кіраваць змаганнем абаронай ад гэтых крыжацкіх ордэнаў. І
Быў збудаваны мураваны замак на месцы замка драўлянага. Гэта таксама тая серія будаўніцтва мураваных замкаў, якую распачаў вялікі князь Гедымін у першыя дзесяцігоддзі 14 стагоддзя. Замак у Лідзе, замак у Медніках, замак у Крэве, замак у Коўне і самы магутны, самы важны замак у Вільні. Ад яго да сённяшняга дня ацалела толькі вежа на заходняй частцы, якая называецца вежа Гедыміна. Это сённяшні сімвал Літувы. Замак быў гатычны, вельмі моцны, быў перабудаваны унукам Гедыміна, вялікім князем Вітаўтам пасля пажару 1419 года. Але, напрыклад, в адрозненне ад гарадзенскага замка, ён не быў галоўнай рэзідэнцыяй вялікіх князёў і каралёў. Там знаходзіўся арсенал, там была турма, але асноўныя пабудовы, асноўная рэзідэнцыя знаходзілася побач на так званым ніжнім замку. Вільня была сталіца і патрабавала вялікай плошчы для размяшчэння многіх дзяржаўных установаў. Вільня ад пачатку мела і тыповую, і нетыповую планіроўку ўсходнеславянскага горада. Верхні горад, гара Гедыміна, это калі-то дзедзінец, дзе жыў князь з дружынай і сям'ёй. Потым вакольны горад, потым называўся ніжні замак. Вот зараз мы на этом ніжнім замку знаходзімся. І асобнае умацаванае паселішча – это крывы горад, горад крывічоў. Таксама замак, таксама умацаванае паселішча. Это тлумачыцца тым, што Вільня была буйным горадам. Тое, што мы не маем звестак пра яе ў 12-13 стагоддзях, яшчэ не сведчыць, што яна была занядбаным маленькім паселішчам. Тыя ж панямонскія гарады, такія як Гародня, Слонім, Волкавыс, Наваградак, пра іх 200 гадоў ніякія крыніцы не ўпаміналі, а яны існавалі, квітнелі і развіваліся, толькі археолагі іх выявілі. І вось гэты ніжні замак, які ўзнік каля падэшвы замкавай гары, каля падэшвы гары Гедыміна, это асноўны цэнтр дзяржаўнае Вялікае княства Літоўскага з цягам часу стаў. Это таксама як Крэмль у Маскве. Толькі ў Крэмлі асталіся ўмацаванні, тут умацаванні ўсе знішчаныя з цягам часу. Тут размяшчаліся ўсе галоўныя цэнтральныя установы Вялікае княства. Гэта і княскі палац рэпрэзентатыўны, который таксама не дажыў у цэласці нашых дзён, ён недавно рэканструяваны. Это галоўны храм, катэдра віленская каталіцкая, таму што ад 80-х гадоў, ад 1387 года пасля хрышчэння Літвы Ягайлам, гэта быў галоўны храм, это была галоўная рэлігія Вялікае княства Літоўскае. Тут аграмадны будынак арсенала, дзе захоўваліся прыпасы і зброя Вялікае княства Літоўскае. Тут будынак трыбуналу, будынак біскупа. Карацей, канцэнтрацыя ўсіх галоўных установаў. Сёння гэта моцны, цікавы, цяпер ужо адрэстаўраваны пасля гэтага заканчэння аднаўлення палаца культурны цэнтр Рэспублікі Літува. У гісторыі не існавала такой з'явы, як сярэднявечны горад у прыбалтыйскіх народаў. Вядомы ў сярэднявеччы нямецкі горад, польскі, чэшскі ці ўсходнеславянскі. Усе яны вылучаюцца асаблівым тыпам матэрыяльнай культуры. Але невядомы гарады літувіцкія, латышскія ці эстонскія. У латышоў і эстонцаў гарады заснавалі немцы ў працэсе вялікага міграцыйнага руху 11-13 стагоддзяў, а літувісаў усходнеславяне беларусы. Для ўсходнеславянскага горада на ўсёй прасторы этнічнай ад Кіева да Вялікага Новгарада характэрна падабенства, нават адзінства матэрыяльнай культуры. Тыя самыя тыпы керамікі, спецыфічныя шкляныя бранзалеты, архітэктурныя стылі і гэтак далей. Неяк на кангрэсе славянскай археалогіі ў Новгарадзе задаў пытанне літавіцкаму археолагу пра Вільню 14 стагоддзя. Маўляў, на плане рэканструкцыі горада аўтарства польскага гісторыка Ежы Ахманскага паказаны толькі 2 каталіцкія касцёлы і ажно 6 праваслаўных цэркваў. Ці не сведчыць гэта пра дамінацыю ў горадзе ўсходніх славянаў беларусаў? Адказ быў з такім мяккім прыбалтыйскім акцэнтам: знаеце, касцёлы былі каменныя і большія, а цэркві дзеревянныя і маленькія. Вільня даволі тыповы прыклад паселішча, заснаванага ўсходнімі славянамі беларусамі на адной з важных гандлёвых артэрый рацэ Віліі, буйнейшым прытоку Нёмана. Таксама гістарычна назва горада Вільня, а не Вільнюс, якім ён стаў паволі Сталіна. Беларусы, ігнаруючы даўнюю гістарычную шматвекавую назву сваёй гістарычнай сталіцы, тым самым ігнаруюць і ў самых сябе забіраюць уласную гісторыю.